На тэлеканале Беларусь-3 навіны культуры. Мае вам вітанні. Сёння 29 сакавіка. У гэты дзень нарадзіўся кінарэжысёр, народны артыст СССР Уладзімір Корж-Саблін. І ў бліжэйшы час мы распавядзем, дзе і калі прагучыць музыка з анімэ ў выкананні сімфанічнага аркестра Белтэлерадыёкампаніі. Дапаможам сарыентавацца ў праектах тэлеканала Беларусь-3, палюбуемся старажытнымі вітражамі Гаваны. А напрыканцы даведаемся, чым збіраецца скараць публіку сёлетняя прадстаўніца Беларусі на Еўрабачанні. І гэта далёка не ўсё, што чакае вас ужо зараз. Заўтра ў гомельскім абласным драмтэатры «Французская вячэра» спектакль паводле п'есы драматурга Марка Камалеці. Прэм'ера пастаноўкі адбылася на пачатку бягучага месяца. У гэтай гісторыі збіраюцца пад адным дахам муж, жонка, каханка мужа і палюбоўнік жонкі, кухарка і яе сужанец. У выніку вячэра пераўтвараецца ў вясёлую блытаніну. Рэжысёр і мастак-пастаноўшчык спектакля заслужаны артыст Украіны Андрэй Бакіраў, мастак па касцюмах Таццяна Стысіна. У гімназіі каледжа імя Ахрэмчыка адгучалі перазвоны. Чарговы раз рэспубліканскі конкурс цымбалістаў сабраў выканаўцаў са ўсіх куткоў краіны. На фестывалі музыкі пабывала і наш карэспандэнт Дар'я Валкавец. У 6-й раз гімназія каледж мастацтваў імя Ахрэмчыка прымае юных цымбалістаў. Тут традыцыйна праходзіць рэспубліканскі конкурс выканаўцаў «Перазвоны». Мы выявляем талантливых, одаренных детей в глубинках, где-то в каких-то селах, агрогородках и помогаем им развить свой творческий потенциал. Была і выпускніца гімназіі каледжа Кацярына Рашкевіч. Зараз сама працуе выкладчыкам. Другі год яна прыводзіць на конкурс сваю вучаніцу. Показать себя, совершенствоваться. Это большой колоссальный опыт. И также получать это сценическое мастерство. Між тым, мэты у маладых выканаўцаў зусім не дзіцячыя. В прошлом году я заняла дипломант. В этом году я хочу занять хоть 3-е место, так как я стараюсь очень и пытаюсь играть все очень хорошо. Мы не первый раз уже на его приезжаем, нам очень нравится. Тут очень гостеприимная администрация, очень квалифицированные члены жюри, высокие профессора. У гэтым годзе конкурс прымае больш сотні цымбалістаў з усіх куткоў краіны. В всем мире, в принципе, существуют цимбалы, только они все имеют свои национальные особенности, конструкции разные. И если говорить о популярности, то, наверное, Беларусь самая такая республика, где цимбалы наиболее популярны. Невольно следишь за их успехами и радуешься им в будущем. Потом мы их видим в стенах академии, и это получается такое удовлетворение от того, что сделано. Арганізатары конкурса называюць яго вялікім пачаткам для маленькіх вучняў. 4 красавіка ў цэнтральным доме афіцэраў пройдзе канцэрт, у праграме якога прагучаць самыя вядомыя тэмы з анімэ і папулярных камп'ютарных гульняў. Імітацыя гукаў бітвы, монстраў, фантастычных транспартных сродкаў і многага іншага будзе прадстаўлена гледачу ў выкананні сімфанічнага аркестра Нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Беларусь. Кіраваць аркестрам у гэты вечар будзе японскі кампазітар і дырыжор Кенічы Сімура. Таксама ў шоу возьме ўдзел расійская спявачка, дублёр персанажа анімэ Амы Марыя Бабанова. У Мінску гэтымі днямі праходзіць міжнародны фестываль дэкаратыўнай творчасці «Тэкстыльны букет», прымеркаваны да святкавання Дня яднання народаў Беларусі і Расіі. У музеі гісторыі, тэатральнай і музычнай культуры ладзіцца выстава твораў са збору Дзяржаўнага дома народнай творчасці імя Паленава. У гасцёўні Владзіслава Галубка дэманструюцца тэкстыльныя вырабы якуцкіх майстроў, а ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў Беларусі экспануюцца тэкстыльныя творы нашых айчынных аўтараў. Заўтра ў сталічным кінатэатры «Цэнтральны» тэатр HD прадстаўляе оперу ў жывой трансляцыі з Метраполітэн-апера. «Валькірыя» – другая частка з вагнераўскага цыклу «Пярсцёнак Нібелунгаў» пад музычным кіраўніцтвам Філіпа Жордана. Яна насычана скандынаўскім каларытам, міфалагічнымі матывамі і зямнымі пачуццямі. У ролі Брунгільды – сапрана Крыстін Гёрке, у ролях блізнятаў Зігмунда і Зіглінды – Стюарт Скелтон і Эвай Марыя Весбург. Што такое прастора-час?
Як адзін з блізнятаў можа пасталець раней за другога? Ці можна дакрануцца да часу? Менавіта пра час будуць размаўляць стваральнікі праграмы «Навукаманія» сумеснага праекта «Беларусь-3» Акадэміі навук заўтра у 13:40 на «Беларусь-3». Время – это, вообще говоря, то, что измеряется часами. Мяч сейчас на стороне экспериментаторов, то есть они должны найти нам экзотическое вещество. После этого мы сможем создавать машины времени. Заўтра ў адным са сталічных клубаў выступіць «Афінаж», адзін з самых незвычайных сучасных гуртоў на рускамоўнай сцэне. Для сваіх песень музыкі прыдумалі сінтэтычны стыль нуар-шансон і незвычайна спалучаюць акустычную гітару, бас, трамбон і баян. Яны не баяцца эксперыментаў, запісваюць канцэптуальныя альбомы. Так, заўтра ўвечары мінскай публіцы будзе прадстаўлена новы альбом «Трылогія золата». На канцэрце прагучаць не толькі новыя песні, але і кампазіцыі ўжо ўпадабаныя прыхільнікамі калектыву. Бранскі абласны тэатр для дзяцей і юнацтва 11 і 12 красавіка прыязджае ў Магілёў з гастролямі. На сцэне абласнога драмтэатра будуць прадстаўлены дзве пастаноўкі. «Познае каханне» паводле п'есы Александра Астроўскага ўвасоблена адмыслова да 60-годдзя народнага артыста Расіі, вядучага акцёра тэатра Владзіміра Аверына. Другі спектакль на аснове казкі Андерсена «Прынцэса на гарошыні» для дзіцячай аўдыторыі паставіў рэжысёр Сергей Пузыроў. У брэсцкім акадэмічным тэатры драмы заўтра спектакль «Тэатр аднаго гледача», прэм'ера якога адбылася літаральна ў лютым. Любімыя дзецьмі коміксы ў ім трансфармуюцца ў зусім не дзіцячыя жарсці. Такі авантюрны дэтэктыў атрымаўся ў галоўнага рэжысёра тэатра Тимофея Ільеўскага па аднайменнай п'есе Владзіміра Жарабцова. Дарэчы, усе без выключэння творы драматурга вылучаюцца вострымі сюжэтамі, нечаканымі паваротамі і непрадказальнымі канцоўкамі. «Тэатр аднаго гледача» напісаны яшчэ ў 2001 годзе, не выключэнне. На чарзе па традыцыі цікавыя паведамленні з замежжа. Вітражы, што ўпрыгожваюць вокны старажытных будынкаў Гаваны, выклікаюць усё большую цікаўнасць у турыстаў. Кубінскія мастакі ладзяць экскурсіі, а таксама рэстаўруюць гэтыя гістарычныя творы мастацтва. Першае іспанскае паселішча на тэрыторыі Гаваны з'явілася ў пачатку 16 стагоддзя. За 4 стагоддзя тут узвялі 3000 будынкаў у стылі класіцызму і каланіяльнага барока. Да нашых дзён захавалася 900. Многія з іх упрыгожаны вітражамі. У каланіяльныя часы іх рабілі па ўсёй Кубе. Вітражамі упрыгожвалі не толькі храмы, але і жылыя дамы, банкі і крамы. У 18 і 19 стагоддзях вітражы сталі рабіць, каб абараніцца ад яркага святла. На Кубе шмат сонца, і людзі хацелі зацяніць вокны, але не да поўнай цемры. У апошні час вітражы выклікаюць ўсё больш цікавасці ў замежных турыстаў. З гэтымі гістарычнымі каштоўнасцямі іх знаёмяць мясцовыя мастакі-вітражысты. Я ўвесь час раблю адкрыцці. У тым, што я бачыла незлічоную колькасць раз, часам знаходжу новыя дэталі. Я працую ў Старой Гаване 10 гадоў, і ўсё роўна кожны дзень знаходжу новыя месцы з вітражамі. Разам з сяброўкай мастачка ўжо 10 гадоў рэстаўруе старыя і стварае новыя вітражы. Шкло на Кубе не робяць, яго заказваюць за мяжой альбо выкарыстоўваюць шкляныя прадметы. Калекцыя выдатных вітражоў таксама выстаўлена ў музеі каланіяльнага мастацтва ў цэнтры Гаваны. У Мінску заўтра распачынаецца 8-й міжнародны фестываль кароткаметражнага кіно «Сінема Перпетум Мобіле». У яго межах пакажуць 7 праграм непаўнафарматных фільмаў з усяго свету. Сёлета тэма форуму «Мастацтва па-за межамі». Работы аўтараў пакажуць, што мастацтва можна адшукаць паўсюль. Асноўная беларуская праграма ўключыла ў сябе творы маладых незалежных аўтараў за апошні год. Апроч традыцыйных жанравых секцый, ігравое, дакументальнае кіно, анімацыя, арганізатары падрыхтавалі 2 пазаконкурсныя праграмы «Каханне» і альманах вядомых айчынных аўтараў «Драма». Ён прызнаецца, што прысвяціў Полацку больш за чвэрць стагоддзя жыцця.
Амаль 2 дзесяцігоддзі ён праводзіў у горадзе археалагічныя раскопкі, таму ўсё, што было знойдзена за гэтыя гады, прайшло праз яго рукі. Госць аўтарскай праграмы Навума Гальпяровіча суразмоўцы беларускі гісторык, археолог, пісьменнік Сергей Тарасаў. Глядзіце заўтра о 20 гадзіне вечара ў эфіры Беларусь-3. Калі браць, напрыклад, 12 стагоддзе, у Европе гэта так званая пламенеючая готыка. Там Нотр-Дам-де-Парі, там сабор у Баве, там Кёльнскі сабор. Все 12 стагоддзе. А у нас церквка Спаса. Заўтра гурт «Нізкіс» выступіць у сваім родным горадзе Магілёве з вялікім сольным канцэртам. Дарэчы, нядаўна музыкі прадставілі прыхільнікам свой новы кліп на песню «Інтраверт». Рэжысёрам выступіў Александр Алейнікаў, які, дарэчы, здымаў і папярэдні кліп калектыву «Люстэрка» як аператар-пастаноўшчык. Сёлета нашу краіну на міжнародным конкурсе Еўрабачання ў Тель-Авіве будзе прадстаўляць юная спявачка Зена. Мы сустрэліся, каб асабіста павіншаваць яе і пацікавіцца, чым збіраецца скарыць еўрапейскую публіку ў маі. Зена, здравствуй, мы гордимся тобой и рады твоему успеху. Когда узнала, что победила на этом этапе, признайся, стало страшно? Меня ничего не пугает, у меня, наоборот, был огромный прилив сил, энергии, я была безумно счастлива. Мне кажется, я в последнее время так вообще не радовалась, потому что для меня это огромное достижение. Кто-то восхищается твоим юным возрастом, кто-то относится к нему с недоверием. Возраст для меня не играет никакой роли, я умею общаться со взрослыми людьми и комфортно среди них себя чувствую. Также я не чувствую себя на 16 лет уже очень давно, и на 15, и на 14 себя не чувствовала. Чувствую себя взрослее просто потому, что выбрала достаточно сложный путь и рано окунулась в шоу-бизнес. Мне в этом комфортно, мне это нравится, и чем больше я провожу времени со взрослыми людьми, потому что только такие профессионалы находятся в шоу-бизнесе, тем взрослее я себя чувствую. Но не жалеешь о том, что детство рано закончилось? Мне настолько нравится мое детство, что я не представляю, что бы я делала без этого. То есть это конкурсы, это постоянные перелеты, переезды. Это очень насыщенная жизнь. Я не знаю, что такое отдых, но это так здорово. И ни на что абсолютно не жалуюсь. Наоборот, восхищаюсь тем, что у меня есть силы, что я этим занимаюсь, что у меня все получается. И я очень благодарна родителям, что они меня ведут по такой дороге. То есть они меня постоянно поддерживают во всех моих начинаниях. Это круто, когда с самого детства начинается какая-то активная жизнь. Я уже в 16 лет знаю, кем я хочу быть через год, через 2, через 3. Или даже проще и легче живется с этим. Понимаю, что любишь то, чем занимаешься, но в столь юном возрасте иногда приходится работать через силу? Много, когда мне приходится работать через силу, из-за того, что все-таки я очень юный человек, иногда подводит самочувствие. Я, как любой человек, могу устать. Но из-за того, что у меня есть огромная команда, она меня всегда держит в тонусе, и я всегда готова работать. То есть какой ко мне должен быть подход? Меня всегда должны куда-то направлять. Я не могу сама за что-то взяться, я не могу это сама потом довести до конца. Для меня важно, чтобы со мной всегда были люди, чтобы они меня направляли. Это профессионалы, это могут быть директоры, менеджеры, мои родители, друзья. И тогда я готова постоянно работать. Я могу работать 24 часа, я могу не спать. Но когда меня оставляют одну, я могу ничего не делать. Имея уже большой опыт участия в конкурсах и побед в них, ты на сегодняшний день больше доверяешь наставникам, команде или собственным ощущениям? Не знаю, у меня есть какие-то внутренние там порывы, какие-то дороги, по которым мне хочется идти, которые, мне кажется, я больше знаю или нет. Естественно, я буду со всеми советоваться. Нет такого, что я приняла решение, и я делаю то, что я хочу. Тем более, что со мной работают только профессионалы. И, естественно, у них тоже очень много-много опыта, где-то даже побольше, чем у меня. А советы, критику и наставления я воспринимаю положительно. Я это перевариваю, и получается дорога из всей обработанной информации. Готовенький продукт, который я дальше куда-то веду. Все-таки почему «Like It»? Эта песня специально писалась под меня и для Евровидения. Учли все мои достатки, недостатки, мой диапазон, мое произношение. Написали именно такую песню, она мне идеально подходит. Это то настроение, которое я сейчас готова и могу нести людям. Скажи, когда первый шквал эмоций отступил, какие мысли были первыми? Стала ли ты анализировать номер, образ, составлять определенный план его доработки, может быть? Сейчас номер будет дорабатываться, он не будет сильно меняться, просто будут маленькие корректировки внесены. Песня никак меняться не будет. Этот вариант люди уже слушают, он уже запоминается, и там сделано максимально. После конкурса в Израиле ты обещаешь представить публике свой новый альбом. Почему не раньше?
Во-первых, потому что альбом еще не дописан, и я думаю, что именно после Евровидения у меня наберется та аудитория, которой будет интересно послушать мою музыку, новый альбом. Как артист я не могу просто выпускать свою музыку, не советуясь. Этот альбом будет проходить огромную обработку, когда, куда, какая обложка, какие песни, в каком порядке. Это ювелирная работа. Зена, спасибо. Болеем за Беларусь на Евровидении и желаем тебе триумфального выступления. Гэта ўсё, што мы меліся вам расказаць. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!